У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. Дорогие браты и сестры, сегодня, сапраўды, з радостью спеваем гэтыя словы «Христос пераможца». Христос наш король, Христос наш валадар. Сегодня адзначаем нядзелю урачыстасць Христа валадара усяго сусвету. Гэтую святую мшу я ахвярую за ўсю нашу парафію. Молюся о Божьем благословении для ўсіх нас, для ўсіх хворых з нашай парафіі. Молимся таксама за ўсіх памерлых наших парафіянаў, каб Христос валадар прыняў іх да свайго валадарства. А каб падчас гэтай святой мшы мы удзельнічалі годна, з чыстым сэрцам, зараз перапросім Бога за наши слабости и недасканалости. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что грешили думкой, словом, и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вина, великая вина. Усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теле великой хвалы Твоей. Пане Боже, валадару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моление наше, який цядиш праворужайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты усё пожадал аднавіць у Своим наимилейшем Сыне, валадары всесвету. Учини, каб усё стварэнне, вызваленае з няволі граху, служыла Табе и бясконца Тебе прославляла. Праз Пана нашага Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя.
Читання книги пророка Даніеля. Бачив я у ночних візіях. Вось, разом з облаками небесними ішов, ніби Сын чалавечы. Наблизіўся ён да старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была ўлада, і гонар, і валадарства. І ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная ўлада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слова Божае. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан апрануўся ў магутнасць і ёй падперазаўся. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Так сусвет умацаваў, што не пахіснецца. Адгэтуль трон твой непахісны, ты існуеш спрадвеку. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Сведчанне твае вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгія дні. О, Пане, Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Читание книги Апокалипса святого апостола Яна. Ласка вам и спокой от Иисуса Христа, верного сведки першородного сярод померлых и першего сярод земных валадаров, тому, хто любить Его, и хто про свою кров любить Его, любить нас, и хто про свою кров вызволил нас от наших грехов и учинил нас валадарством и святарами для Бога Отца Своего. Яму хвала и моц на веки вечные. Амен. Вось Ён приходит с облаками, и кожное вока убачить Его, и усе тыя, хто Его протяв, и будут оплакивать Его усе поколения земли. Так, Амен. Я Альфа и Омега, каже Пан Бог, які ёсць, які быў і які приходить усемагутны. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленное владарство Айця нашого Давида, якое надиходить. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна.
У той час Пілат спытаўся ў Езуса: «Ты кароль юдэйскі?» Езус адказаў яму: «Ці ад сябе ты кажаш гэта, ці іншыя сказалі табе пра мяне?» Пілат адказаў: «Ці ж я юдэй? Твой народ і першасвятары выдалі цябе мне. Што ты зрабіў?» Езус адказаў: «Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету было маё валадарства, то слугі мае заступіліся б за мяне, каб я не быў выдадзены юдэям. Але цяпер маё валадарства не адгэтуль». Пілат сказаў яму: «Значыць, ты кароль?» Езус адказаў: «Ты кажаш, што я кароль. Я для таго нарадзіўся і для таго прыйшоў на свет, каб засведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае голас мой». Гэта слова Пана. Калі Бог выбраў народ Ізраіля для свайго плана збаўлення, то на пачатку гэтага выбара у народа Ізраіля не было свайго караля. Былі толькі такія правадыры, якія узначальвалі гэты народ, якія час ад часу з'яўляліся ў крытычныя сітуацыі, крытычныя моманты, каб ратаваць яго, каб заклікаць аб навяртанні. І ў пэўным моменце народ Ізраіля сам пачаў прасіць у Бога караля, кажучы: у іншых народаў ёсць, а ў нас няма. Пастаў сярод нас таксама караля, які будзе панаваць над намі, які будзе намі валадарыць. І з гісторыі збаўлення ведаем, што па-рознаму было з гэтымі каралямі на працягу усяго старога запавету. Можам чытаць гэтую гісторыю. Розныя былі каралі. Былі ты першы кароль Ізраіля, той, ад якога, можам сказаць, Бог адвярнуўся, Саул, які таксама гэтых Божага плану не выконваў, так? Але быў такі таксама кароль, як Давід, той, з якога пазней прарокі казалі, што з яго роду прыйдзе збаўца. Можам гэтую гісторыю каралёў, валадароў дацягнуць да нашага часу і так сапраўды, углядаючыся ў гэтых валадароў, якія панавалі на працягу гэтай гісторыі, убачыць, што яны усе недасканалыя. Час ад часу былі добрыя валадары, часамі былі горшыя, але ўсе яны часовыя. Усе гэтыя валадарства, яны калісьці мінуць, калісьці іх не стане, калісьці іхнае панаванне скончыцца. Сёння адзначаем гэту ўрачыстасць Хрыста валадара сусвету, якога панавання, якога валадарства ніколі не скончыцца, які ўзышоў на свой трон і будзе валадарыць вечна. Гэтую праўду Касцёл аб'явіў досыць так недаўна, у 1925 годзе, у той момант, калі ва ўсім свеце змяняліся гэтыя палітычныя сістэмы, манархія не была ўжо такой стабільнай, калі нават заставалася і дзесьці да нашых дзён заставалася, то з'яўляецца чымсьці такім дэкаратыўным толькі. Касцёл дае гэтую святу, гэтая магчымасць, урачыстасць для нас усіх, каб мы яшчэ раз убачылі так сапраўды, чыімі падданымі мы з'яўляемся, да каго мы належым. Гэты дыялог, які мы сёння чулі Хрыста і Пілата, паказвае нейкую такую пэўную іранічнасць, але пэўную такую цікавую рэч. Пілат, які лічыць, што ён сапраўды мае ўладу, сапраўды з'яўляецца тым начальнікам, тым пракуратарам юдэі, які мае за сабою войска, які з'яўляецца намеснікам рымскага імператара, да якога належыць вялікая тэрыторыя, які мае ўсе паўнамоцтвы рашаць, каму жыць, а каму не. Так сапраўды гэтых паўнамоцтваў не мае.
сапраўды з'яўляецца в пэўным сэнсе несвабодным і не можа лічыцца валадаром. Бо нават у той момант, калі Пілат захоча адпусціць Езуса, так, добра гэта ведаем, калі прачытаем трошку далей Евангелія, то ўбачым, што ён кажа, што я не знаходжу ў ім віны. То не можа гэтага зрабіць. Не можа зрабіць за натоўпу, не можа зрабіць за страху, што штосьці станецца з яго кар'ерай, не можа зрабіць гэтага таму, што вось згубіць гэты ўплыў, што можа будзе гнеў імператара. Не можа гэтага зрабіць праз таго ўціску, на які яго аказвае гэтае асяроддзе. А Христос, які аддае сваё жыццё, аддае яго добровольна, у свабодзе, у праўдзе. І хто тут з'яўляецца вось менавіта сапраўдным валадаром? Хто можа сказаць, што ён у гэтым валадарні сапраўды з'яўляецца свабодным? Вельмі часта таксама бывае так, што мы падобны, як гэты народ Ізраіля, які быў прыгатаваны да таго, што прыйдзе збаўца, да таго, што прыйдзе Месія, да таго, што ён узначаіць гэты народ. Можам памыляцца, так як памыляліся нават першыя вучні Езуса, калі казалі, што вось, Божа, калі ты прыйдзеш, то зрабі нам так, каб я сеў з аднаго боку, мой брат сеў з другога боку, і каб мы разам з табой валадарылі і панавалі не толькі над Ізраілем, а над усім светам. І часамі можа быць у нас такая спакуса, што мы хочам гэтага валадарання, панавання, каб Бог вось нашы жыццёвыя сітуацыі тут на зямлі павырашаў нашыя праблемы, каб даў нам тую магчымасць, што мы з табою, Божа, з табою, пераможцам, сядзем і будзем панаваць. І сённяшняе вось Евангелие, яна таксама яшчэ адзін момант пра валадарства Божае, пра сапраўднае валадарства, тое, якое Христос кажа, адкрывае нам на гэта вочы і кажа нам, што маё валадарства, яно не паходзіць з гэтага свету. Яно не паддаецца той логікі, якой мы прызвычаіліся, якой мы хочам валадарыць і панаваць у гэтым свеце. Валадарства Хрыста пачынаецца менавіта з той момант, калі ён узыходзіць на свой трон, а гэтым тронам з'яўляецца крыж. Там, дзе Христос, як кажа вось сёння святы апостол Ян, вызваліў праз сваю кроў нас ад нашых грахоў. Валадарства Хрыста, яно спаўняецца кожны раз падчас святой Еўхарыстыі, калі Христос дае нам сябе у постаці хлеба і віна. Валадарства Божае кожны раз праяўляецца, калі Бог аказвае нам сваю любоў. І сённяшняе свята, сённяшняя ўрачыстасць, браты і сёстры, вельмі важна, каб мы таксама перажывалі яе, каб мы разумелі, навошта яна, каб мы бачылі ў гэтым сэнс у гэтай урачыстасці. А гэтая урачыстасць дае нам яшчэ раз гэтую магчымасць, каб мы зразумелі, будучы альбо лічучы сябе прынамсі хрысціянамі, да каго мы належым, хто наш валадар. Ці сапраўды мы належым да Хрыста, калі называем сябе хрысціянамі, ці сапраўды мы выбіраем яго як нашага караля, як нашага валадара. Калі так, то нам будзе вельмі лёгка сказаць граху, што грэх гэта не для нас, бо мы з каралеўскага рода, бо мы належым да Хрыста. Нам будзе вельмі лёгка сказаць і зрабіць гэты выбар, пайсці ў нядзелю ў касцёл, ці паехаць на дачу, ці адпачыць, ці пайсці ў краму, ці пайсці на якісьці дзень нараджэння, да кагосьці яшчэ ў госці. Бо мы належым да караля, бо мы належым да валадарства Хрыста. Лёгка будзе сказаць тады сапраўды граху не, калі мы можам сказаць, што не, мы не крадзём на рабоце, бо гэта не належыць да нас, бо мы належым да каралеўскага роду. Мы можам сказаць, што мы не будзем таксама сварыцца, не будзем
гневаться, кричать на своих близких, подманывать на праце, ошуковывать своих близких, здраджать своему мужу, своей жонце. Бог, это недостойно нашего короля, недостойно нашего валадара. І гэтая вось урачыстасць і свята, яно сёння прыпамінае нам гэтую праўду, прыпамінае нам тую годнасць, якую мы прынялі праз святы хрост. Менавіта праз святы хрост мы увайшлі, атрымалі гэтую каралеўскую годнасць, гэтую годнасць валадарства Божага. І сёння мы павінны, канешне, каб гэтае валадарства Божае сапраўды праяўлялася тут на зямлі. Усе намаганні і сілы нашы пакладаць у гэтым. Менавіта так мы молімся малітвай Ойчэ наш. Просім аб тым, каб валадарства Божае сапраўды прыйшло, каб прыйшло хутчэй, каб яно тут запанавала. Хай сённяшняя урачыстасць стане для кожнага з нас яшчэ адной нагодай усвядоміць сабе нашу годнасць, каб мы маглі сказаць грэху «не», бо мы належым да каралеўскага роду, бо мы маем вялікага валадара. І каб сапраўды Христос валадарыў у нашых сэрцах. Амэн. Паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага и для нашего избавления, Творился Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованы так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, а в третий день воскрес, подле Писания, Его валадарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за спасти походит, якому разумеет Сыном, належит поколение и хвала, який промовлял през пророку, веру в один и святый католицкий апостольский престол, вызнаем один хрост для отпущения грехов и чекаем воскрешения мира и життя вічного у лучшем світі. Праз Єзуса Христа, валадара сусвету, які нас збавіў і паклікаў да свайго валадарства, даверым Богу ў малітве, просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молимся за святый костел, каб ён вел людей до владарства Христа, где пануе едность и любовь. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб его апостольская послуга содейничала перамозе добра во всем свете. Тебе просим. Молимся за все народы, якія переживают трагедию войнаў и ненависти, каб яны открыли свои сердца на пробачение и любовь у имя Христа, владара спокою. Тебе просим. Молимся за людей, якія павінны прымаць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Тебе просим. Молимся за тых, хто перед абліччам цярпення і зла згубіў веру ў Божую міласэрнасць, каб яны атрымалі суцяшэнне ўкрыжаванага і воскрослага Христа. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении и ласке здоровья для Ларисы. Тебе просим. Молимся за наших померлых, особливо за померлую Тересу. Просим, как Бог принял ее у свое владарство. Тебе просим.
Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Цябе просім. Боже, Стваритель неба и земли, Ты хочешь усіх людей собрать у Своим валадарстве любови. Выслухай молитвы Твоего Костела и учини, каб мы плённо содейничали поширению Твоего валадарства у свете. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, мы складаем Тебе ахвяру поєднання и примирення. Покорно Тебе просим, каб Твой Сын одарил усе народы едностью и супокоем, які живе и владарить на веки вечные. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Христа, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету.
каб ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага роду, ахвяруючы самога сябе на алтары крыжа як беззаганную ахвяру прымірэння, каб прыняў пад сваю ўладу ўсё стварэнне і перадаў бясконцай велічы Тваёй, вечнае і паўсюднае валадарства, валадарства праўды і жыцця, валадарства святасці і ласкі, валадарства справядлівасці, любові і супакою. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі,
найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усими святыми, праз заступництва яких мы спадзяёмся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых, братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоей адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё. Але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты
Пан Бог, як валадар, трываць будзе вечна. Пан благословляе свой народ у супакоі.
Помолимся. Нябесны Ойче, Ты насытил нас хлебом, які дае жыццё вечнае. Учыні, каб мы з радасцю былі паслухмяныя Христу, вавадару сусвету, і вечна жылі з ім у нябесным вавадарстве, які жыве і вавадарыць на векі вечныя. Паслухаем аб'явы, прысядзьце, калі ласка. Вялікі дзякуй кожнаму з вас за вашу ахвяру, за вашу дапамогу на карысць касцёла, кляштара. Дзякуй усім тым, хто прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле. На працягу ўсяго месяца лістапада мы молімся перад вячэрняй святой імшой штодзённа о 17:10 ружанцовым набажэнствам за памерлых. Пазней таксама адбываецца святая імша за памерлых. І нагадваем, што сёння поўны адпуст за памерлых можна атрымаць на працягу ўсяго гэтага месяца. На гэтым тыдні мы адзначаем 22 лістапада ў панядзелак успамін святой Цэцыліі панны і мучаніцы. 24 лістапада ў сераду успамін святога Андрэя Зуквага, прэзбітара, паплечнікаў, братоў мучанікаў. 26 лістапада ў пятніцу успамін святога Леонарда з Порты Маўрыцыо, прэзбітара. 27 лістапада ў суботу успамін святога Францішка Антонія Фазані, прэзбітара. Як мы ўжо аб'яўлялі, ў мінулую нядзелю прэзбітарскае пасвячэнне нашага брата Уладзіслава Мінько адбудзецца ў суботу 27 лістапада ў нашай святыні о 11 гадзіне. У нядзелю 28 лістапада о 12 гадзіне ў Мінску парафіі Маці Божай Буцваўскай адбудзецца яго прыміцыйная святая імша. У нашай парафіі гэта святая імша будзе 5 снежня о 12 гадзіне. Тады брат Уладзіслаў узначаліць у нашай парафіі. Просім аб малітве за нашага брата. Зараз ён перажывае рэкалекцыі, прыгатаўліваецца да прыняцця гэтага сакраменту. Таксама 27 лістапада, трошку ўжо пазней, у суботу о 13 гадзіне ў нашай капліцы адбудуцца андрэйкі, адмысловае гулянне перад пачаткам адвента. Запрашаем на іх дзяцей нашай парафіі. У праграме будзе сцэнка, якую падрыхтавалі нашы парафіяне, гульні, будуць таксама госці, гурт Міхаэлькі. Некаторыя дзеці з німі ўжо пазнаёміліся ў летніку. Гэты гурт Міхаэлькі прывязуць з сабой фірменныя майкі, таксама дыскі, якія пасля мерапрыемства можна будзе набыць. Запрашаем на гэта таксама ў суботу, шмат падзей. Гэта будзе адбывацца ў капліцы о 13 гадзіне. Таксама ёсць такая аб'ява, многія пыталіся, як зрабіць гэтае ахвяраванне. Ёсць магчымасць зрабіць ахвяраванне для нашай парафіі цяпер праз сістэму АРИП, ЕРИП па-рускі, па нумару паслугі. Тут ёсць таксама праз інтэрнэт-банкінг, дабрачыннасць, грамадзянскія аб'яднанні, рэлігійныя аб'яднанні, маладзечна, прыход святога Казіміра, ахвяравання. Гэтыя дадзеныя можна знайсці таксама на дошцы аб'яваў, у аб'явах на нашай старонцы в інтэрнэце. Таксама там пад нашай трансляцыяй ёсць гэтыя дадзеныя. Многія аб гэтым пыталіся, вось, наконец-то, гэтыя тэхналогіі дайшлі да нас. Яшчэ з такіх навінаў, з якімі хачу падзяліцца, што ў наступную нядзелю да нас завітаюць рэктары і выхаваўцы з вышэйшага духоўнага семінарыя, якое цяпер ёсць у Беларусі, і будуць таксама вось гэтыя ахвяраванні, якія мы збіраем падчас святой імшы звычайна ў нядзелю Хрыста Вавадара сусвету, будуць у першую нядзелю адвента. Нас, хутчэй за ўсё, з братам Андрэем не будзе, бо пастараемся паехаць да брата Уладзіслава ў Мінск на яго першую святую імшу, каб разам з ім маліцца. Калі хто таксама гэтага хоча, можаце далучацца, але прыміце іх, як заўсёды, з нашай гасціннасцю гэтых выкладчыкаў з семінарыі. На гэты час, на гэты тыдзень жадаю вам Божай, благаслаўлёнай святой нядзелі,
святой гэтай урачыстасці, каб сапраўды валадарства Хрыста сусвету прыйшло до нас, прыйшло ў вашай сем'і. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Схіліце галовы на благаслаўленне. Няхай Пан благаславіць і сцеражэ вас. Аман. Няхай Пан узгляне на вас з любоўю і змілуецца над вами. Няхай Пан зверне да вас сваё аблічча і адорыць вас супакоем. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам абаронам, князю войска нябеснага, моцю Божою скінь у пекла сатану і іншых злых духаў,